Христос воскрес, умилованные у Христе Пану, сестры и браты. Сегодня, 19 красовика, другая великодная неделя Божьей милосердности. Святый Папа Ян Павел II установил свято Божьей милосердности. Святкуется оно во всем костеле у неделю после Великодня. У приватных открыццях сестры Фаустины Кавальской сам Пан Иисус домагался установления этого свята. Об истории тих открыццях можем прочитать у дзённику святой Фаустины. Змест дзённика наполнены великим оптимизмом, однако текст смещает так само описание пекла. Гэта для тих, якія говорять: «Ой, что там? Кто там был?» Варта прочитать. Я процитую один фрагмент. «Сёння у суправаджэнні анёла я пабывала у бездонні пекла. Гэта месца пакарання смерцю, як жудасна вялізны яго абшар. Вось тыпы пакутаў, якія я ўбачыла. Першая пакута, якая становіцца пеклам, гэта утрата Бога. Другая – пастаянныя укоры сумлення. Трэцяя – немагчымасць змяніць свой лёс. Чацвёртая пакута – агонь, які будзе пранізваць тваю душу, але не знішчыць яе. Гэта страшная пакута, менавіта душэўны агонь, які запалены гневам Божым. Пятая пакута – гэта пастаянная цемра. Шостая пакута – гэта пастаяннае таварыства сатаны. Сёмая пакута – вялізны адчай, нянавісць Бога, сварка, пракляцце, блюзнерства. Гэта пакуты, якія ўсе асуджаныя терпяць адначасова, але ёсць і асаблівыя пакуты. Чым душа саграшыла, тым яна і мучаецца невыказна цяжкім спосабам. Пішу аб гэтым па загадзе Божым, каб ні адна душа не грашыла, што няма пекла, або што там ніхто не быў і не ведае, як там. Я, сястра Фаустына, по загаду Божому была у бездонні пекла для того, каб расказаць душам і сведчыць, што пекла ёсць, кажа нам яе дзённік. Святая сестра Фаустына, апостол Божай міласэрнасці. Гэта дзякуючы ёй ведаем вобраз Пана Иисуса милосердного, видим коронку до Божьей милосердности. Гэтую милосердность повинны выпрошивать для душ грешников и для себе, особливо на годину смерти. Можно крыху здивляться, что у справе Божьей милосердности находится такое реалистичное описание пекла. Аднак гутарка тут ідзе аб абуджэнні і пабуджэнні нашай веры. Паслухаем уважліва сястру Фаустыну. Адно заўважыла, што там у пекле ёсць найболей душ, якія не верылі, што ёсць пекла, і ў іншым месцы. О мой Божа, як мне шкада людзей, якія не вераць у жыццё вечнае. Дарагія сёстры і браты, можна хадзіць да касцёла, але не да канца верыць, што ёсць неба і пекла. Можна хадзіць да касцёла і не вельмі задумвацца над лёсам сваёй душы і душы сваіх блізкіх. Дзеля яго балеснай мукі будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету, кажа нам вяночак да Божай міласэрнасці. Гэта простая, звычайная малітва, якую перадаў Пан Иисус людзям праз святую сястру Фаустыну. Яна часта любіла становіцца пад крыжам і разважаць над сцэною, калі жаўнер прабівае бок з баўцы. Яе ўражвала тое, што, нягледзячы на такі жудасны боль, Иисус не адказаў злосцю. Але з яго боку пачала біцца крыніца вады, што дае людзям жыццё, і крыві,
якая змывае людскія грахі. Гэта сцэна стала адным з матываў, які дазволіў Фаўстыне умацавацца ў патрэбе абвяшчэння Божай міласэрнасці. А як гэта рабіць? І яна прыйшла да высновы, што найлепшая форма евангелізацыі – гэта малітва. Тым больш сам Езус наказаў ёй маліцца вяночак да Божай міласэрнасці альбо разважаць аб Божай любові ў кантэмпляцыі. Нагадаем яшчэ раз пра абяцанні, якія Езус злучыў з гэтай малітвай. Вяночак да Божай міласэрнасці – апошняя дошка паратунку і спосаб да набліжэння людзей да Бога. Менавіта так сказаў сам Езус пра гэтую малітву. Ён наказаў сястры Фаўстыне нястомна маліцца гэтай малітвай. Абяцаў таксама, што кожны, хто будзе яе прамаўляць, атрымае вялікую міласэрнасць у хвіліну смерці. Таму святары павінны падаваць яе вернікам як апошнюю дошку паратунку. Душы, якія даверацца Божай міласэрнасці і будуць маліцца гэты вяночак, атрымаюць вялікія ласкі. Божая міласэрнасць ахіне іх у жыцці і асабліва ў хвіліну смерці. Калі прыканаючым чалавеку людзі памоляцца вяночак, то суцішыцца Божы гнеў і вялікая міласэрнасць агорне душу ды узрушыць нутро Божае. Святая Фаўстына была вельмі засмучаная тым, што людзі так моцна абражаюць Бога сваімі грахамі, засмучаная парушэннем яго запаведзяў ды легкаважным стаўленнем да яго прысутнасці ў касцёле. Аднойчы ў малітве яна распавядала яму пра сваю вялікую боль з гэтае прычыны. Яе ўражвала таксама і тое, што шмат людзей увогуле не ведаюць Бога, а з іншага боку так шмат людзей пераследуецца за веру. Яна прасіла Езуса дапамагчы ёй неяк разабрацца з усімі гэтымі няпростымі пытаннямі. Адказ Бога на яе боль быў канкрэтным. «Дачка моя, я разумею тваё смутнае сэрца. І праз малітву гэтага вяночка ты набліжаеш чалавецтва да мяне. Таму вяночак стаў прыгожай духоўнай бранёю супраць людскіх грахоў і падзенняў, а таксама супраць аддалення людзей ад Божай любові. Фаўстына вельмі часта ахвяроўла вяночак за зацвярдзелых грэшнікаў, за тых, хто жывуць так, нібы Бога няма, а таксама за тых, што не спазналі яго. Не адзін раз яна мела досвед прыгожага выніку гэтай малітвы і выканання Божых абяцанняў. Дачка моя, заахвочвай душы маліцца гэты вяночак, які я табе падаў. Праз малітву гэтага вяночка падабаецца мне даць усё, што мяне будуць прасіць. Душы зацвярдзелых грэшнікаў, калі будуць яго маліцца, я напоўню спакоем, а гадзіна іх смерці будзе шчаслівай. Душы, якія моляцца гэтай малітвай, найбольш блізкія да майго літасцівага сэрца. Яны маюць першынства ў маёй міласэрнасці. Скажы ім, што ніводная душа, якая прасіла маёй міласэрнасці, не была падманутая, не зведала сораму. Я асабліва люблю тыя душы, што даверыліся маёй дабрыні і міласэрнасці. Амен.